Святая імша з удзелам арцыбіскупа Мінска-Магілёўскай дыяцэзіі Тадзеуша Кандрусевіча прайшла 13 кастрычніка у санктуарыі Маці Божай Фацімскай у Жодзіне. Разам з арцыбіскупам гасцямі парафіі былі сакратар папскай нунцыятуры ў Беларусі Махер Шаммас і кіраўнік накірунку па дыялогу са славянскімі праваслаўнымі цэрквамі візантыйскага абраду папскага савету па хрысціянскім адзінстве ксёндз Ярамір Задрапа. Сімвалічна, што гэты візіт адбыўся ў той дзень, калі 102 гады таму ў Фаціме Маці Божая апошні раз з'явілася перад дзецьмі, каб назваць сябе каралевай ружанцы святога і заклікаць людзей маліцца аб навяртанні грэшных. Аб гэтым і шмат чым іншым казаў у гаміліі ксёндз арцыбіскуп. Пан объявил народом збавлення свое. Уважаемые братья и сестры, удельники сегодняшней святой мши. Это рефрен респонсорийного псалму сегодняшней Евхаристии. Рефрен, який мы только что спевали подчас литургии слова, вельми добре передає почуття наших серців, які об чим ми почули менавіта у сьогоднішніх читаннях. Это читання нагадують перше про повсюдне збавлення, наступне про то, що ми повинні дякувати Богу за ўсе ласкі, якія атрымалі і атрымліваем ад Яго. І трэцяе, мы павінны выказвацца глыбокай верай, бо той, хто поверить, той будзе збаўлены. Калі мы уважліва чулі, слухалі ўсіх сённяшніх чытанняў, асабліва першага чытання і Евангелія, то мы могли убачыць тое, што збаўленне, якое здзейсніў Jesús Христос, оно з'являється повсюду, оно для всіх людей. Ісус прийшов збавити не тільки габреїв, не тільки представників вибраного народу, але всіх людей. Об этом ми нагадуємо так само і під час об'явлення свята, у свята об'явлення Пана, так звані три королі, коли Ісусу прийшли поклонитися люди з Сходу, які не належали до габрейського народу. А сьогодні так само перше читання нагадує об яким військовим чоловіку, який був в Сирії, і він не належав до габрейського народу, але він хворів вельми недоброю хворобою скури. Сьогодні так само ці хвороби є, і ми відаємо, що нелегко навіть і в наш час, у 21 столітті, вилічитися від цих хвороб. А що було тоді, у ті часи? Это была тяжкая хвороба, и пророк ему запропоновал, как он 7 раз окунулся в реке Иордан. Он спочатку, какая разница? У меня в моей краине есть много рек, есть много водов, чего же я туда пойду? Окранися, я поверю. И он окранувся в эту воду 7 разов, стал чистый. И он подякував. Подякував этому Божому человеку, як каже сьогоднішнє перше читання. У другому читанні апостол Павел повчає свого учня Тимофея об тим, що він так само повинен дякувати Богу за всі ласки, які отримав, і за це збавлення. Збавлення, яке прийшло в Ісусі Христі, бо коли ми будемо з Христом, коли Христос буде у нас, то ми всі будемо збавлені, як учить святий апостол Павел. А Євангеліє розповідає об тим, що Ісус споткав 10 прикажених. І вони, Пане, змилуйся над нами, змилуйся, но відомо, це тяжка хвороба, так само і в наш час проказа. І Ісус їх вилічив. Їх вилічив, але подякувати прийшов тільки один. Хто? Самарянин. Серед їх було 9 чоловік, які належали до вибраного народу, а один, який не належав до вибраного народу. Самаряни не розмовляли навіть з габреєм. Вони, так сказати, були, не сябравали, вони були ворогами. А Ісус вилічив усіх. Ця лекція, яку ми сьогодні повинні винести з сьогоднішнього набоженства, це повсюдне збавлення. І ми так само з'являємося учасниками цієї повсюдності, бо християнство до нас прийшло більше 10 стагоддзяў тому, його принесли сюди місіонери. І не глядячи на те, що ми прожили довгі годи пересліду віри, особливо у 20 стагоддзі, аж 70 годов, 3 покоління цієї ганення тривали тут. Ми знову тримали свободу віровизнання і можемо тішитися цією свободою віровизнання. Ми повинні дякувати за це. Дякувати Богу. На жаль, ми вельми часто забуваємося дякувати навіть чоловіку. Хтось нам зробить добре,
Добре, зробив і пішли собі. Ось такий оповідь, що на кораблі, де були пасажири, серед пасажирів була мать з малим дитям, вона так його тримала, і нечакано нечто сталося, що випустило його з рук. І це дитя впало у море, у воду впало. Відомо, що воно загине там, що воно утопиться там. Але який марак кинувся за цим дитям і витягнув це дитя, врятував йому життя. Мать взяла це дитя, каже, а це шапочка з дитяті, чому ти шапочку не принес? Дитя, а шапочка. Шапочка важнее. А в чим справа? Часто ми так само подобні на эту мать, як і на мать дитя. Утопилося в дитя, чоловік марак ризикував своїм життям, витягнув це дитя, але шапочки не витягнув. Шапочка утопилася. Ось це біда. Напевно, ми переживаємо так само шмат бідів, але повинні так само і в цьому бачити який Божий провід, може Бог нас карає за щось недобре. І так само в кожних обставинах ніяких складаностей у нашого життя бачите так само позитивні елементи. Напевно, ми, многие из нас читали повесть про Круза, Робінзона Круза. Он так само плыл на кораблі, сьогодні про кораблях кажуть, на кораблі плив, і катастрофа, ось, і корабль затонув. І він знайшовся на острові, де нікого не було. І от один там знайшовся. Ну, відомо, чоловік знаходиться на такому острові один, йому тяжко, як вижити на цьому острові. Але він був мудрим чоловіком, і це перебування на цьому острові одному його зробило таким вельми побожним. Він бачив в цьому Божу волю, але так само і нечто добре. І він писав такі два стовбики своїх проблем з одного боку, а з іншого боку, що допомагає йому в цій проблемі. І він пише: я зовсім застався без одіння. Що моє одіння утопилося? І в воді там. Я нічого на собі майже не маю. Чим було пронути, тим застався. Але тут так тепло, що це одіння не вельми потрібне. Усі продукти мої, що я мав до харчування, все утопилося. Але тут так много фруктів, так много всього іншого, що я можу прожити? І так далі, такі два стовпики зробив. У тяжких гоніннях на костел з нами була Божа Мать своїми фатимськими обіцяннями об навертанні. Нам було тяжко. Люди віддавали навіть своє життя за віру, за костел, за вірність. Однак, хоч тяжко було, ми відали, що наступять інші часи. Бо Божа Мать у Фатимі обіцяла навертання нашої країни, землю, яка тут знаходиться. Так само третє питання, третю виснову, яку ми повинні винести з сьогоднішніх читань, яке Костел пропонує нашій увазі, це віра. Віра себе виздоровила, сказав Єсус для того прокаженого, який був вилічений. Віра самарянина. Не віра Габрея, але віра самарянина, який не належав до габрейського народу. Так само ми повинні ніколи не стратити нашої віри. На жаль, сьогодні так шмат людей живе, як би це як не вірить у Бога, або каже, я віруючи, але не практикуючи, живе так, як би це Бога зовсім нема. Цієї віри потребувала Божа Мать у Фатимі. Сьогодні ми відзначаємо, як я вже сказав на початку цієї святої мши, так само, що справу, що споминав, менавіта день опошніх об'явлень у Божій Фатимі. 1917 год большевицької революції, яка принесла так много тяжкостей нашому народу, іншим народам всієї Сходньої Європи, коли переслідувався чоловік, його прави, але переслідувався так само Костел, переслідувалися всі релігії, всі конфесії. Божа Мать, ведаючи об тим, що це настане, об'явилася трьом пастушкам, трьом маленьким дітям у Фатимі і закликала до молитви і до навертання. Коли навернеться, коли будете молитися, цього не буде. Вона повторала, як бицем перші слова Ісуса Христа об тим, що моліться і навертайтеся. З цими словами звернувся Ісус до слухачів. Це були перші слова Ісуса, це початок Його місії. І вона, продовжуючи цю місію, повторила ці слова, ведаючи,
что человек не послухае, бо ў раі таксама чалавек не паслухаў Бога. Адам і Ева не паслухалі Бога. Яна представила ўсе тыя цяжкасці, з якімі спаткаецца чалавек. Яна представила візію пекла. Яна сказала, што завершыцца Першая сусветная вайна, але потым распачнецца Другая сусветная вайна, што наступіць жорсткі пераслед веры, пераслед касцёла, пераслед папы. Але напрыканцы сказала: «Маё беззаганнае сэрца затрымфуе, і Расія навернецца». Яна ўжыла слова «Расія», бо тады таксама і наша краіна належала да расійскай імперіі. І гэтыя словы былі надзеяй. Гэта як у того Робінзона Круза. Штосьці недобра, але штосьці ёсць і тое, што дае надзею. І мы гэтай надзеяй жылі. Жылі доўгія 70 гадоў. І 70 гадоў – гэта 3 пакаленні. Jesús воскрес на третий день, так само наша земля, як скажем, на третий день, бо ми не ведаємо, як довгий день у Бога, і вона почала воскресати до нового життя, що відбулося за зміною соціально-політичних умов життя в нашій країні і країнах былого Совєтського Союзу на початку 90-х годів уже минулого століття. І гэтага касцёла не было. І вернікі, якія тут жылі і жывуць далей, старэйшыя людзі памятаюць, што дзе трэба было ехаць? У Краснае. Дзе трэба было ехаць? Можа, ў Гродно, можа, ў Вільнюс, бо дзе бліжэй былі касцёлы? Дзе можна было бліжэй спаткаць святара, каб праз яго атрымаць гэтую Божую ласку, якая патрэбная для збаўлення? Сёння мы маем тут касцёл, сёння мы маем таксама і ў іншых месцах касцёлы, сёння мы маем больш святароў, кансакраваных асобаў. Гэта ўсё нагадвае, што гэты працэс распачаўся, гэта доўгі працэс. Гэта не просты працэс. Можна змяніць назвы гарадоў, можна скінуць помнікі Леніна там, ці Сталіна, ці яшчэ кагосьці. Можна змяніць назвы праспектаў і вуліц, але трэба змяніць самога чалавека. Пакуль мы не зменім чалавека, не зменіцца гэты свет, бо гэты свет такі, якім ёсць чалавек, а менавіта гэта адбываецца праз касцёл, праз свядомасць таго, што ўсе мы збаўлены, свядомасць таго, што мы павінны дзякаваць Богу за гэтую ласку, што мы павінны моцна верыць. І гэту веру мы павінны умацоўваць найперш на малітве. Месяц кастрычнік, месяц святого Ружанца. Калі мы возьмем у руки літургічны календар, то ўбачым, што найбольш святаў прысвечаны Свяцейшай Панне Марыі. Калі паглядзім тытулы касцёлаў, таксама найбольш прысвечана Божай Маці. І таксама месяц май прысвечаны Божай Маці, і месяц кастрычнік, месяц святого Ружанца. І Ружанец менавіта з'яўляўся той сілай, той малітвай, якая дапамагла вытрываць людзям у цяжкія часы ганенняў, не толькі захаваць веру, але пераказаць гэту веру новым пакаленням. Бо калі мы возьмем сам увесь Ружаня, 4 яго часткі, то гэта як быццам скарот Евангелля, гэта кампендіум Евангелля. У першай частцы мы разважаем пра уцелаўленне Сына Божага. Бог старога запавету, Бог далёкі, Бог караючы, Бог суровы становіцца Богом блізкім. Да яго можна было дакрануцца, яго можна было пачуць, і ён таксама мог плакаць, яму таксама было цяжка на дрэве крыжы, калі ён паміраў, цярпеў, яму таксама трэба было есці, гэтак далей, ён быў тым самым чалавекам, як кожны з нас, але адначасова быў Богом. Быў Богом, які прыйшоў, каб прынесці сябе ў ахвяру за нашы грахі. У другой частцы, у таямніцах святла, мы разважаем пра публічную дзейнасць Jesúsa Христа, пра цуды, якія ён стварыў. Гэтымі цудамі ён пацвярджаў менавіта тое, што ён з'яўляецца Сынам Божым, пра яго вучэнне. У трэцяй частцы мы разважаем аб цярпеннях Jesúsa Христа, спаўчых цярпеннях Jesúsa Христа. І недастаткова толькі разважаць аб гэтым, недастаткова толькі суцярпець Jesúсу духоўна, але трэба задаць сабе пытанне, якім коштам, якой цаной мы былі збаўлены, а менавіта цаною жыцця Сына Божага. Ну і чацвёртая частка, слаўныя таямніцы, менавіта мы разважаем аб воскресенні Jesúsa Христа, яго ўзвышэнні на небёса, спасланні Святого Духа, але не толькі. Таксама праслаўленне чалавека. Чалавек, якім з'яўляецца Найсвяцейшая Панна Марія, бо яна была ўзята на неба, яна была ўкаранавана быць каралевай неба і зямлі. Для гэтага Ружанец з'яўляецца скаротам Евангелля, і гэта азначае гісторыі нашага збаўлення, але таксама і дае перспектыву, дае надзею кожнаму з нас, што мы таксама можам быць там, дзе сёння Марія, што для нас таксама прадназначана неба тады, калі мы будзем жыць паводле Божага закону.
наші продки молилися на ружанці. Дякуючи ружанцю, дякуючи літанням, дякуючи простому набоженству, віра була захована. Не було костьолів, але в руках був ружанець. Я довго працював у Росії, працював у Литві, так само тут у Білорусі. І повсюль люди старіші, там, де не було святора, кажуть, ружанець допомог. Некалькі стагоддзяў вера пераследавалася ў Японіі, калі місіянеры прыехалі, пасля некалькіх стагоддзяў туды яны знайшлі веру, спыталіся, а як вера захавалася? Людзі дасталі з кішэні ружанец. Дзякуючы ружанцу. Гэта мы таксама павінны памятаць аб гэтай малітве. Гэта не перажытак мінулага. Гэта наш ружанец павінен стаць нашай сучаснасцю. Напэўна, мы ведаем, што шмат з нас ведае аб тым, што одним з самых великих, самых відомих мастаков у історії мистецтва з'являється Мікеланджело. Його много творів у Ватикані і в інших костьолах. І одночі він так прогулювався у Флоренції по парку своїми сябрами. І нечекано сказав, ось, він аньол тут, аньол. Який аньол? Этого аньола ніхто не бачить. Який там это аньол, я ему кажу. А там глыба такая великая мармуру. Аньол тут, який аньол? Я бачу в гэтым мармурі аньола. Мне заказали зрабіць аньола, і он тут сядзіць, гэты аньол. А потім далей продовження гэтай гісторії. Ён з гэтай глыбы, гэтага мармуру, долатом і молотком адбівае кавалкі гэтага мармуру. Такая маленькая дзяўчынка глядзіць на яго і кажа, дядя, а што гэта вы тут робіце? Чого вы б'еце гэты мармур? Аньола раскрываю. Дорогие браты и сестры, мы так само створенные по образу и подобенству Божьему. Не аньолы, але по образу и подобенству Божьему створенные. А може гэты знаходзіўся ў нейкай абалочцы такой грахоўнай. Трэба яе збіць. Як гэта магчыма? Марія дапамагла нам вытрываць і выпрасіла ў Бога ласку змяніць гэтую сістэму, атэістычную сістэму на іншую сістэму. Мы цешымся свабодай веравызнання, але ў той сам час бачым, як шмат цяжкасцяў нам трэба перажываць, як шмат крызісаў перажывае сучасны чалавек. Гэта і крызіс сям'і, гэта і крызіс Божага дару жыцця, гэта і крызіс маральнасці, гэтак далей. Цэлую літанію гэтых тэндэнцый негатыўных, амаральных мы можам прадставіць, можам паказаць яе. І мы можам закрыты ў гэтай абалочцы нейкага такога грахоўнай. Няхай тады, дарагія браты і сёстры, ружанец будзе нашай штодзённай малітвай у гонар Божай Маці, ведаючы аб тым, што менавіта, памятаючы аб тым, што менавіта 13 кастрычніка 1917 года, калі быў гэты цуд сонца, калі сонца танцавала на небе, каб пацвердзіць тое, што гэтыя аб'яўленні Божай Маці праўдзівыя, Марія сказала, я каралева святого ружанца. Няхай ружанец будзе нашай штодзённай малітвай, каб гэты ружанец стаў у руках Бога гэтым долатам і гэтым молотком, яким Бог заб'е з нас гэтую грахоўную абалочку і нанова верне нам вобраз свой, вобраз, паводле якога мы створаны. Амен. Пасля святой імшы адбылася працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай.
гэты дзень арцыбіскуп і пасланнікі Ватыкана наведалі таксама праваслаўную царкву, прыход Маці Божай Збавіцельніцы, дзе мелі размову з іерэем Іоаннам Цюцюннікавым.